Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наши стрымы са студыі Еўрарады, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і я рады бачыць у нашай студыі. Дарэчы, я адзначыў, паглядзеўшы папярэднія нашыя стрымы, год таму быў тут у студыі. Цэлы год фактычна прайшоў, тым не менш у нас у эфіры эксперт па выбарах, спецыяльны дарадца Святланы Ціхановскай па выбарах Александр Шлык. Добрый день, Александр. Прывітанне, Зміцер. Александр, я зараз выкінуўшы пару слоў, але прачытаю одну цытату, і мы просто паспрабуем, пачуўшы тое, што я прачытаю, здагадацца, пра што ідзе размова. Міліцыянты будуць знаходзіцца паблізу у гатоўнасці зрэагаваць і аказаць неабходнае садзейнічанне ў падтрыманні парадку. Акрамя таго, да месцаў правядзення будуць набліжаныя нарады ў адзінай дыслакацыі. Таксама прадугледжваюцца дадатковыя мабільныя групы і групы хуткага рэагавання ў поўнай экіпіроўцы з аўтаматычнай зброяй, якія будуць у гатоўнасці аказаць імгненную дапамогу нарадам, што знаходзяцца у месцах правядзення мерапрыемства. Пра што размова? Ну, не выглядае так, што гэта пра выбары. Хіба нейкія, не ведаю, захапілі закладнікаў якісьці, там штосьці трэба рэагаваць. Якаясьці спецаперацыя, не? Ну, то есть вот нейкія, відаць, я не ведаю, там полк Каліноўскага, там ці нейкія марсіане, там нейкія там на белых джипах і абрамсах захапілі Кобрынскі плацдарм, ці там яшчэ там з 4 там, а сейчас я вам покажу, откуда там готовилось нападение, памежныя раёны захапілі, і зараз вось рыхтуецца вызвольная аперацыя. Ну, дакладна так, выглядае, што гэта нейкая спецаперацыя такая военная і, ну, увогуле не гучыць як штосьці пра выбары. Насамрэч, гэта пра выбары. Гэта такое вось паведамленне пра тое, што як павінны будуць і дакладней як будуць дзейнічаць органы унутраных спраў з 20 студзеня і вось да дня галасавання. Яны пераводзяцца на узмоцнены варыянт нясення службы ў сувязі з выбарамі, вось так это называецца, і для забеспячэння парадку таксама будуць прыцягнутыя члены добраахвотных дружын, ветэранаў органаў унутраных спраў, прадстаўнікі БРСМ. Вот гэта нормально. Вы ж, Александр, що ж таки спецыяліст па выбарах і былі на выбарах шмат дзе ў якіх краінах. Вот дзе-небудзь так адказна ставіцца да правядзення? Натуральна, выбары гэта перыяд, калі трэба асаблівую увагу надзяляць бяспецы і грамадзянаў і так далей, і выбарчых участкаў. Шмат чаго залежыць ад таго, у якіх умовах праводзяцца выбары. Калі яны праводзяцца ва умовах канфлікту, ці ёсць рэальныя рызыкі для выбарчага працэсу, трэба ангажаваць і паліцыю, і ўзброеныя сілы, калі гэта ўвогуле трэба. Але тут складваецца ўражанне, што настолькі трэба прадэманстраваць падкантрольнасць гэтага працэсу, што нават трэба размаўляць пра тое, якую роль будзе выконваць паліцыя, міліцыя і ўзброеныя сілы, нават і там дружыннікі і БРСМаўцы. Але, калі паглядзець на іншую камунікацыю, не складваецца ўражанне, што ёсць нейкія рызыкі для выбарчага працэсу. Ніхто нічога не плануе, ніхто ні аб чым не кажа ў такім сэнсе беспековым, не? Ну, невядома, на што яны рэагуюць. З майго пункту гледжання, гэта толькі такая спроба прадэманстраваць, што ўсё кантралюецца ў гэтым выбарчым працэсе. Но гэта вы вот тут нам зараз спрабуеце туман у вочы пусціць, расказваючы, што нічога не рыхтуецца, але ж калі паслухаць Лукашэнку, вось яшчэ колькі часу таму ён заяўляў пра тое, што на захадзе вось гэтыя збеглыя рыхтуюць і праводзяць адмысловыя аперацыі ціску на сябраў выбарчых камісій. І у выпадку, калі сапраўды вось такі ціск на сябраў выбарчых камісіяў, а это ж самыя адданыя вот как бы дзяржаўнікі і вот людзі, якія хварэюць за тое, каб у краіне ўсё было добра, ён даў магчымасць выкарыстоўваць нават войска для іх вот забеспячэння іх бяспекі і выратавання. А вы кажаце, нічога не рыхтуецца. Ну, бачыце, вы самі іранізуеце на гэты конт, інакш да гэтага ставіцца нельга, я меркую.
толькі іранізаваць і выкарыстоўваць сарказм, бо усе гэтыя заявы аб тым, што хтосьці штосьці рыхтуе, гэта хіба сведчанне таго, што Лукашенко не забыўся аб тым, што адбывалася ў 2020 годзе, і як памятаеце, хтосьці там казаў пра 2020 год як пра спробу захопу ўлады праз выбары. Ну, гэта ўжо характарызуе, як гэтыя людзі глядзяць на выбарчы працэс. Ці гэта будзе поўнасцю падкантрольны працэс, у якім будзе нават такі сімвалізм падкантрольнасці праз выкарыстанне і міліцыі, ці нават мову пра тое, што яна будзе выкарыстоўвацца і міліцыя, і ўзброеныя сілы, і так далей. Ці гэта, калі штосьці будзе не падкантрольна, гэта будзе спробай захопу ўлады праз выбары. Ну вось бачце, я вот гляжу зараз навіны. Прадстаўнік МУСа Александр Купчэня заявіў і пагражае імгненнай рэакцыяй на нават калі нейкія-небудзь будуць знявагі на адрес сябраў выбарчых камісій. Не тое, што там хтосьці там падыдзе, там я не ведаю, у закладнікі яго возьме там ці там кухталя дасць, але нават калі там нешта слова ніякае, імгненная рэакцыя. Ну хіба разумець, што трэба вельмі абараняць гэтых людзей, якія ўдзельнічаюць зараз у выбарчых камісіях. Менавіта хіба праз тое, што і разумеюць таксама, якое насамрэч стаўленне грамадства да гэтых выбараў і якое стаўленне грамадства да чальцоў выбарчых камісій. Усе разумеюць, што яны робяць, і хіба лепш за ўсіх разумеюць гэта самі гэтыя чальцы сябры выбарчых камісіяў. Яны ведаюць, навошта яны ведаюць, што яны там заангажаваныя, каб зрабіць патрэбны Лукашэнкі вынік, і ім самім хіба цяжка глядзець у вочы сваім суседзям і сваім суайчыннікам. То бок, каб ім было трошачкі лягчэй, ім даюць вось такія гарантыі, можна так сказаць. Тым не менш, Александр, давайте вось все ж таки як спецыяліст па выбарах, калі ад самага пачатку, як пачалася гэтая так званая выбарчая электаральная там кампанія, рытуал, там спецаперацыя, якія вы адзначылі для сябе, я не ведаю, там са здзіўленнем, хібы ці яшчэ што звярнула вашу увагу? Ну, па-першае, старыя праблемы захаваліся, і яны нікуды не падзеліся, так? Як у нас не было сістэмы рэгістрацыі выбаршчыкаў, такія няма. Ёсць спісы выбаршчыкаў на кожным участку, яны фармуюцца на такім лакальным узроўні, але цэнтралізаванай сістэмы няма, як яе не было. Калісьці на Еўрарадыё, хіба амаль што 10 год таму, у вас было цікавае інтэрв'ю з Лідзіяй Міхайлаўнай Ярмошынай, якая сама пацвердзіла, што у нас сістэма рэгістрацыі выбаршчыкаў такая, што яна дазваляе галасаваць больш, чым адзін раз. Ну, я калісьці нават скаргу падаў і далучыў да гэтай скаргі раздрукоўку ваше інтэрв'ю з Еўрарадыё. Ну, атрымаў адказ за подпісам самой Ярмошынай, што ўсё у нас добра і не хвалюйцеся, і ввогуле потым мяне з майго спісу выбаршчыкаў выдалілі там у Мінску. Але, каб мне... Вам не падабаецца, што можна два разы прагаласаваць? Уходзіце вообще отсюда. Дакладна. Вось, гэта старыя праблемы. І я... Тое, што змянілася, гэта не сюрпрыз, гэта ніякага здзіўлення тут няма, так? Гэтыя выбары адбываюцца ў атмасферы, у якой пануе страх, пануе прымус людзей удзельнічаць, пануе страх перад тым, каб выказваць уласныя думкі, перад тым, як збірацца, увогуле неяк ангажавацца ў рэальную палітычную дзейнасць. З майго пункту гледжання на самом пачатку ўжо было зразумела, што гэта не можа лічыцца дэмакратычным працэсам, выбарамі, бо выбары ніколі не адбываюцца у вакууме, так? Яны заўсёды адбываюцца у кантэксце. А кантэкст, які зараз склаўся, гэта кантэкст яшчэ горшы, чым быў у папярэдніх выбарах. Што новага? З новага хіба можна падкрэсліць тое, што зараз тых, каго акрэсліваць як кандыдаты, гэта людзі, якія нават не агітуюць галасаваць за сябе. І сродкі масавай інфармацыі беларускія афіцыйныя, яны таксама не рапартуюць аб перадвыбарчых праграмах, абяцанках гэтых так званых кандыдатаў, а падкрэсліваюць, хто колькі подпісаў сабраў. Гэта таксама фарс. Няма сведчанняў аб тым, што гэтыя подпісы збіраліся, ці было сабранае столькі іх, сколькі там яны адрапартавалі. Ну і яшчэ
Парушэнні ўвогуле пачаліся яшчэ перад тым, як пачалася перадвыбарчая кампанія. Лукашенко яшчэ на дажынках сказаў, што з яго пункту гледжання ён мае права выкарыстоўваць кожнае дзяржаўнае мерапрыемства для агітацыі за сябе каханага. Гэта ўжо сведчанне аб тым, што ён полностью зневажае выбарчае заканадаўства, а тэхнічна выкарыстоўванне дзяржаўных мерапрыемстваў для агітацыі за канкрэтнага кандыдата гэта парушэнне выбарчага заканадаўства, якое можа прывесці да таго, што гэта кандыдата ўвогуле здымаюць з рэгістрацыі. І хіба яны гэта ведаюць, они надаюць гэтаму ўвогуле аніякай увагі. Быў добры матэрыял дзесьці там месяца паўтары таму на люстэрку, там можна паглядзець аналізы юрыдычна таго, чаму гэта ўвогуле супярэчыць выбарчаму заканадаўству і за чаго ў рэальных нармальных умовах гэта павінна было б прывесці. Вось. А нішто іншае не здзіўляе хіба. Як выкарыстоўваць датэрміновае галасаванне, так і будуць выкарыстоўваць. У 24-м годзе на парламенцкіх выбарах хіба там з 42% па афіцыйных даных, натуральна, прагаласавалі датэрмінова, і толькі там штосьці 30-31 у дзень галасавання. Гэта аб чым сведчыць? Аб тым, што людзей загнаць галасаваць у дзень, асноўны дзень галасавання ўсё складаней і складаней. Трэба карыстацца гэтым механізмам датэрміновага галасавання, каб прадэманстраваць яўку. І хіба будзе тое ж самае ў гэты раз, як гэтыя урны для галасавання былі бескантрольныя падчас датэрмінова, так яны і застаюцца. І хіба яшчэ адна рэч у параўнанні з прэзідэнцкімі менавіта выбарамі, уже нічога новага ў параўнанні з парламенцкімі ці там з тым рэферэндумам, поўная адсутнасць назірання за выбарамі. Мясцовых назіральнікаў няма. Нашыя калегі з праваабаронцаў, беларускі хельсінскі камітэт «Вясна», яны робяць аналітычную працу, збіраюць гэтую інфармацыю публічна дасяжную, так? Але гэта самагубства зараз рэгістравацца як незалежны назіральнік, спрабаваць назіраць за тым, як вядзецца галасаванне ці падлік галасоў. То бок рэальных нармальных назіральнікаў няма. АБСЕ, парламенцкая асамблея Рады Еўропы, Еўрапарламент, яны не атрымалі запрашэнне ўвогуле. Была заява некалькі дзён таму ад АБСЕ і ад БДИПШы, ад парламенцкай асамблеі, што гэта само па сабе ўжо парушэнне міжнародных стандартаў не запрашаць назіральнікаў. Хтосьці можа сказаць, а што там ёсць гэтыя назіральнікі там міжнародныя ад СНД, там ШОС, і гэтак далей, але я спецыяльна не выкарыстоўваю тэрмін назіральнікаў у дачыненні да гэтых людзей, бо іх папросту няма метадалогіі. Яны робяць копі-паст са сваіх заяваў, і ўжо сёння можна прадказаць, што яны скажуць на 27 студзеня, скажуць, што выбары былі добра арганізаваны і прайшлі ў спакойнай атмасферы, і значных парушэнняў іх назіральнікі не адзначылі. Можете мяне прадставаць, потым праверым, менавіта тое будзе ў іх у першых 2 радках. А вось ваши апаненты сказали бы, а мы могли б вам загадзя сказать, что будзе прописано у резолюции назиральников, які приехали от БДИПШа БСЕ. Тое ж самое паўтараецца с выбораў до выбораў, под копирку пишут. Не, высновы змяніцца вельмі моцна не могуць, бо і сутнасць гэтых выбараў не змяняецца, так? Апошнія там, я не ведаю, для кагосьці можа і стала сюрпрызам тое, што у 20-м годзе людзі ўбачылі, што гэтыя выбары ўвогуле не выбары, так? Але для тых, хто пільнуе выбары, хто назірае за гэтым, для нас ужо даўно зразумела, што гэта нічога агульнага з дэмакратычным працэсам не мае ўжо амаль што 30 гадоў. Але, то бок, высновы, агульныя высновы БДИПШа БСЕ, там ці парламенцкая асамблея Рады Еўропы, яны, як яны могуць змяніцца, калі сутнасць выбараў не змяняецца. Але дэталі, нюансы заўсёды мяняюцца і заўсёды падкрэсліваюцца розныя рэчы ў гэтых заявах. То бок, так, там сюрпрызаў бы хіба не было, але тое, што адрознівае БДИПШа БСЕ і іншых нармальных назіральнікаў з метадалогіі ад тых жа сандоўцаў ці прадстаўнікоў ШОС, гэта тое, што яны карыстаюцца метадалогіяй, і гэта метадалогія відавочная і празрыстая. То бок, можна зразумець, як ад фактаў яны дасягаюць нейкіх высноваў. У прыпадку там СНД ці ШОСа, там, это ўвогуле
я не ведаю, што яны робяць і як яны прыходзяць ад таго, што яны ёсць, да таго, што яны кажуць. Хіба будуць яшчэ і так званыя міжнародныя назіральнікі з той ці іншай краіны. Ведаеце, як іх заўсёды паказваюць на тэлебачанні, павінна быць такое заходне выглядзячы твар і падпісваюць заўсёды так: міжнародны назіральнік і потым краіна. Абавязкова якаясь там заходняя краіна, хто гэтыя людзі ўвогуле невядома, таму хіба іх і не падпісваюць іх рэгаліямі у іх уласных краінах. Але, ну, вось, ёсць нейкі там міжнародныя назіральнікі. Дарэчы, ёсць такая арганізацыя, Еўрапейская платформа дэмакратычных выбараў, EPDE называецца. Яны вядуць трэкінг вось гэтых фейкавых назіральнікаў. Ёсць цэлая база дадзеных пра тое, хто гэтыя людзі, адкуль яны з'явіліся, дзе яны яшчэ засвяціліся. Бо яны не толькі да Беларусь прыязджаюць. У іх там шмат краін кліентаў. Але, ну, у Беларусі хіба часцяком гэта за грошы, але часта гэта проста праз эга. Калі людзей добра прыймаюць, даюць ім павагу, там паказваюць па тэлебачанні, яны чуюць там нейкае асэнсаванне ўласнай вартасці і гатовыя ўсё, што заўгодна сказаць. Там увогуле не важна, што яны будуць сказаць. Але калі мы ўсё ж таки кажам пра назіральнікаў ад міжнародных структур, ну, найперш бдзіча БСЕ, ўсё ж таки ці... Ну, тут ёсць два моманта мне цікавыя. Па-першае, вот нешта змяняецца ад таго, што яны не будуць сёлета прысутнічаць. Я ў дадзеным выпадку маю на ўвазе там, скажем, прызнанне, непрызнанне вынікаў выбараў, легітымнасць, ці ўвогуле імідж там краіны, ці яшчэ што-нибудь. Бо не ва ўсіх жа краінах свету, не на ўсіх выбарах гэтыя назіральнікі ёсць. Ну, у паўночнай частцы нашай планеты яны паўсюль ёсць, і меркаванне тых, чыё меркаванне штосьці значыць для рэжыму, вельмі моцна залежыць ад таго, што скажуць назіральнікі, у якіх ёсць метадалогія і ёсць рэпутацыя. То бок умоўныя там лідары заходніх краінаў, там Злучаных Штатаў ці краінаў еўразвязу, яны не могуць арыентавацца ў сваіх высновах на тое, што скажуць назіральнікі так званыя СНД ці там ШОСа, бо у гэтых людзей папросту няма метадалогіі, няма рэпутацыі, нельга ім верыць, бо, ну, это тое ж самае, як хтосьці там каля крамы сказаў штосьці, і вось тебе меркаванне, так? То бок гэтыя краіны, чыё прызнанне ці непрызнанне выбараў вельмі турбуе, вельмі хвалюе рэжым, яны будуць зараз арыентавацца не на вынікі назірання праз нармальныя структуры, а на сваё ўласнае меркаванне, і шмат хто з іх ужо адзначылі, што яны не збіраюцца прызнаваць гэтыя выбары. Той факт, што назіральнікаў ад АБСЕ не запрасілі ўвогуле, яшчэ раз падкрэслівае ў вачах лідараў заходніх дзяржаваў, дэмакратычных дзяржаваў, тое, што ёсць хіба што хаваць, няма намеру праводзіць нават добрыя дэмакратычныя выбары, бо калі б быў намер, то хіба бы выканалі хаця б гэта забавязанне запрасіць назіральнікаў. Ну, гэта найпростшае, не? Трэба просто пісьмо напісаць. Да, слухай, вот акурат такі ж пра гэта пару тыдняў таму, здаецца, перад Новым годам Лукашенко там нешта там раптам на нейкай чарговай сваёй пасяджэнні там ці нарадзе сказаў: ну, в прынцыпе, трэба падумаць, ну, што нам тыя назіральнікі? Ну, типа, хочуць, хай прыедуць, хай папросяцца, і мы, ну, можа, пусцім, давайте іх пусцім. Вот гэта што было? Вот як гэта гучала, калі гэта размова ідзе менавіта пра тое, што гэта прагучала некалькі тыдняў таму, калі ўжо вот этая так званая выбарчая кампанія была ў поўным разгары? Ну, па-першае, гэта прагучала тады, калі, як вы кажаце, вельмі слушна, выбарчая кампанія была ў поўным разгары. Гэта было ўжо трошачкі запозна, каб запрашаць назіральнікаў, бо вялікая частка выбарчага працэсу ўжо прайшла. Там вылучэнне кандыдатаў, збор подпісаў, праверка гэтых подпісаў, рэгістрацыя кандыдатаў, і потым кажуць: ну, можа, было бы окей, можа, і тое, і тое. Але, ну, гэта рэверансы, гэта проста словы. Трэба глядзець на факты. Якая нам розніца, што ён кажа, калі факт застаецца фактам, што іх не запрасілі? Ад каго залежала, як і ўсё, як і кожнае рашэнне ў Беларусі? Мы людзі гордыя, што значыцца запрасілі, самі павінны папрасіцца.
А яны ўжо де-факта маюць запрашэнне. У параграфе 8 капенгагенскага дакумента значыцца, што краіны запрашаюць міжнародных назіральнікаў. То бок, каб гэта прайшло там у бюракратычным сэнсе, каб людзі маглі там атрымаць візу, там прыехаць увогуле, там знайсці себе там офіс, там я не ведаю. Гэта патрабуе афіцыйнага абмену ліставання, не? Гэтага не было. Але, ведаеце, это ўсё ідзе у вельмі такім добрым спалучэнні з тым, што робіць Расійская Федэрацыя. Менавіта учора ці позаўчора у Лаўрова была цікавая заява, дзе ён яшчэ раз там пра дзіпшы БСЕ, пра выбары у Малдове, у Грузіі, у Румуніі казаў. І ўсё гэта казаў у сваім вось такім уласным стылі пра тое, што мы іх навучым, чаму мы тут усё добра разумеем, а яны пішуць што заўгодна і дыктуюць нам свае ўмовы. Это яшчэ раз падкрэслівае, што і Расія, і Беларусь бачаць гэтыя міжнародныя стандарты для выбараў як чыісьці іншыя стандарты. Яны ж таксама, вы заўважце, яны заўсёды карыстаюць такой фармулёўкай, што гэтыя стандарты АБСЕ. Як быццам гэтыя стандарты належаць вось гэтаму АБСЕ. Гэта не нашыя. Это іх. У нас свой шлях, сваё бачанне. Іх стандарты. Але гэта увогуле супярэчыць таму, што гэта такое ёсць. Бо гэтыя стандарты былі прынятыя краінамі-удзельніцамі гэтых міжнародных арганізацый. Краінамі-удзельніцамі, краінамі-сябрамі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, краінамі-удзельніцамі АБСЕ. То бок яны, гэтыя краіны, у тым ліку і Расія, і Беларусь, выпрацавалі і прынялі гэтыя стандарты. Нельга казаць, што гэта чыесьці іншыя стандарты там заходняга свету ці гэтых міжнародных арганізацый. Гэта стандарты, якія прынялі менавіта гэтыя краіны. І калі яны карыстаюцца вось гэтым фармулёўкай, гэта іх стандарты, гэта толькі частка таго наратыва, які яны спрабуюць стварыць, а другая частка гэта вось гэтая канцэпцыя электаральнага суверэнітэту. Гэта ідзе да тых часоў, калі яшчэ Суркова апублікаваў гэтую канцэпцыю дэмакратычнага суверэнітэту у Расіі, так? Да чаго гэта ўвогуле можна звесці? Это проста тая такая прыгожая фармулёўка для вельмі простай думкі. У нас ёсць уласныя правілы, і мы будзем прытрымлівацца толькі ў уласных правілаў. Таго, як мы арганізуем нашае грамадства. А тое, што вы думаеце наконт таго, што мы робім, нас увогуле не турбуе. Это не электаральны суверэнітэт, гэта проста лейбл для таго, каб рабіць тое, што яны хочуць, ведаюць, што гэта не падпарадкоўваецца нормам міжнароднага права. Дарэчы, калі ўжо нават казаць, прыехалі міжнародныя назіральнікі. Мы ведаем практыку яшчэ ў тыя часы, калі мы, як журналісты там ці назіральнікі, маглі прысутнічаць на выбарчых участках падчас падліку галасоў. Мы бачылі, якая ёсць практыка з даўніх часоў падліку гэтых галасоў. Падліку, таму што становяцца спінамі, калі не казаць філейнымі часткамі вакол стала сябры выбарчай камісіі, бліжэй чым за 3, а то і 5 метраў там дзе-нибудь у куточку пасадзяць, і ты устаць і паглядзець нічога не можаш. Што яны там робяць? Як яны там лічаць? Што там ввогуле адбываецца за гэтымі спінамі? Ніхто не бачыць, ні журналісты, ні назіральнікі, ніхто. Які сэнс? Я вам больш скажу. Гэта тое, што вы апісваеце, гэта частка таго, што там адбываецца. Беларускае ноу-хау у фальсіфікацыі выбараў ідзе далей, чым тое, аб чым вы расказваеце зараз. Беларускае ноу-хау у фальсіфікацыі падчас падліку галасоў заключаецца ў тым, што нават чальцы выбарчых камісіяў не ведаюць вынікі на ўласным участку. Яны не лічаць усе галасы, паданыя на тым ці іншым участку, усе разам. Кожны чалец выбарчай камісіі лічыць толькі частку гэтых галасоў. Толькі сваю. Пішыць на паперачке. Напішыць на паперачке, перадае гэтую паперачку там старшыні ці намесніку, ці сакратару, звычайна старшыні. Старшыня выходзіць у іншы пакойчык, званіць, атрымлівае лічбы, упісвае гэтыя лічбы ў пратакол, а пратакол хіба ўжо быў падпісаны раніцай.
паказвае яго, а можа і нават і не паказвае, кажуць усім дзякую, да пабачэння, усё добра, дзякую. Отработали лавы, можете... Да, можете ісці. І гэтыя чальцы выбарчых камісій ужо з палёгкай хіба ідуць дадому. Але у чым ноу-хау? У тым, што калі нават вось я чалец выбарчай камісіі, так, падлічыў свой кавалачак гэтых галасоў, убачыў, што там за Лукашука там 50 галасоў. У выніковым пратаколе, напрыклад, напішуць 51 за Лукашука. Ну і адкуль я, як чалец, буду ведаць, што вось з гэтых 51 50 мае, а адзін, дзесьці там яшчэ быў. Гэты голас дадатковы за Лукашука. Ці было у майго суседа яшчэ 20 галасоў за Лукашука? Я ж не ведаю. Бо я ж не ведаю, што гэты мой сусед, там, чалец выбарчай камісіі налічыў у сваім кавалачку. Калі я бачу, у мяне 50, там 51, ну, добра, я з такім больш-менш спакойным сумленнем пайду себе дадому, бо, мае вынікі адлюстраваны ў пратаколе, што? Ну, окей, добра. Потым... Можна себе пытанняў не задаваць. Потым гэтыя... лічбы прыходзяць там да нейкага там старшыні камісіі вышэйшай, ён таксама заходзіць у асобны кабінетик, тэлефануе і па выніку там нешта таксама вот это акруговая выбарчая камісія піша сваю. Да, што адбываецца там, мы ўвогуле не ведаем, бо гэта ўвогуле за зачыненымі дзвярымі, бо на ўзроўню выбарчых камісій участковых, так, там былі назіральнікі ў папярэдніх выбарах. То бок, і назіральнікі АБСЕ таксама. У справаздачах АБСЕ таксама было падкрэслена неаднаразова, што у іх вельмі часта не было доступу да працэсаў у вышэйшых камісіях. То бок, што там адбываецца, нават яны не ведаюць. І не ведалі. Цікавіць яшчэ такі момант. Скажуць тыя, скажем, ваши апаненты, і, дарэчы, гэта не адзін раз таксама агучвала ў свой час Лідія Ярмошына і ў размове са мной і з іншымі журналістамі, што вы кажаце пра гэтых вот бдзіпча БСЕ і пра тое, што у гэтым так званым дэмакратычным свеце там на іх моляцца, паўсюль дапускаюць, вон у ЗША іх таксама не захочуць, могуць не пусціць, это наша справа і ўсё, і да свідання, і ніхто нічога не кажа. Не, як не кажуць, заўсёды кажуць, у ўсіх справаздачах падкрэсліваюць, што не было там доступу, там не было тагосьці іншага. Але давайте не будем пераўтвараць нашу дыскусію тое, што там у бдзіпча адбываецца. Можете да іх звярнуцца, яны ўсё самі патлумачыць. Тым больш, што я там уже амаль што 5 год там і не працую. 4 хіба. Ну вось, але тое, што адрознівае выбары, напрыклад, у тых же самых Злучаных Штатах ад выбараў у Беларусі, гэта тое, што там ёсць механізмы кантроля выбараў нават на грамадскім узроўні. Ёсць доступ для назіральнікаў і мясцовых, для прадстаўнікоў палітычных партый, для канкурэнтаў, да гэтых усіх працэсаў. То бок, роля міжнароднага назірання там аж не такая высокая, як, напрыклад, у Беларусі, да? Ну і ўвогуле, як я ўжо казаў, выбары не адбываюцца ў вакууме. Выбары адбываюцца ў кантэксце павагі ці непавагі да правоў чалавека, у атмасферы вольнасці ці атмасферы страху. І гэта вельмі адрознівае выбары ў Беларусі ад выбараў у рэальных дэмакратыях. Дарэчы, можа, ведаеце, можа не, у нас ёсць такі праект «Справа выбару» называецца. Можете пазначыце ў сябе тут на плашачкі нейкай, не ведаю, ці выбар.орг. Можете зайсці, там у нас есть шмат матэрыялаў, там 11 модуляў, мы расказваем і пра правы чалавека, і пра дэмакратыю, там ёсць вельмі цікавыя інтэрв'ю і з Сергеем Чалам, з Артёмом Шрайбаном, мы жартуем часамі, што гэта тады было адным месцам, дзе сустрэліся Чалы і Шрайбан пасля доўгага перапынку, але толькі жарты. Насамрэч, вельмі добрыя эксперты там былі, і мне асабліва там, напрыклад, падабаецца тое, што мы зрабілі з Кацей Смыцінай. Мы зрабілі такі інтэрв'ю пра тое, што ўвогуле агульнага паміж спортам і палітыкай, спортам і выбарамі. Канцэпцыя спаборнасці, тое, што правілы не павінны змяняцца падчас гульні, што арбітры павінны быць незалежныя, сумленныя. Вось. І там на гэтым сайце нашым на выбар.орг ёсць таксама квіз.
Калі вы глядзіце на тое, што адбываецца, я звяртаюся да нашых гледачоў, калі вы глядзіце на тое, што адбываецца і думаеце, што штосьці вам тут не падабаецца, гэта не выглядае як нармальныя выбары, можете зайсці, спраўдзіць свае веды і зразумець, чаму менавіта так вам падаецца. І тады вам будзе не толькі падавацца, а вы ўжо будзеце ведаць, чаму той ці іншы працэс не адпавядае тым самым стандартам ці забавязальніцтвам. Вось акурат такі самы час звярнуцца до наших слухачовых гледачоў. Калі вас цікавіць больш как бы падрабязна меркаванні, выказванні, бачанні наконт тых кампаній выбарчых, электаральных, рытуальных, якія адбываюцца у Беларусі, можна зайсці на сайт, на староначку, якую толькі што Александр Шлык нам назваў. Папрашу нашага СММщика, каб знайшоў там, даў спасылачку у каментатарскую. Ну и безумоўно, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады, ставьте свои подобайки, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна, ну и натискайте на звоночек, каб не пропустить наши стримы. Ну да, у нас то же самое, калі вы у Беларуси праз VPN, калі вы не ў Беларусі, заходзьце і на наш YouTube канал, там хіба з 20 тысяч подписчикаў ёсць, глядзіце наши матэрыялы, там мы імкнемся проста і зразумелай мовай патлумачыць такія складаныя канцэпцыі, не? Бо увогуле уся канцэпцыя гэтай ідэі справа выбару гэта тое, што мы хочам жыць у дэмакратыі, так? Але ці мы ўпэўненыя, што мы самі разумеем, што гэта такое? Каб гэтую дэмакратыю пабудаваць, нам трэба яе вельмі добра разумець. А каб яе разумець, нам трэба складаныя канцэпцыі патлумачыць, абмеркаваць вельмі простай мовай. Ну, вось, напрыклад, у нас там есть такі кейс, хіба будзе цікава. Мы, можа нават чулі калісьці пра Калігулу і яго каня. Быў такі імператор у Рымскай імперыі Калігула, і ён хацеў прызначыць у сенат Рымскай імперыі свайго каня. Ну, і мы гэта абмяркоўваем і задаем такое пытанне, а ў чым праблема? Каня ці прызначыць? Чым прызначэнне Гайдукевіча у палату прадстаўнікоў адрозніваецца? Это таксама тэма для вельмі добрай дыскусіі. Чым Гайдукевіч адрозніваецца ад каня? Калігулы. Дакладна. Ось, скажите мне, я не могу просто не звяртацца до нашага чату, шмат каментароў, ну там люди больш за ўсё там с собой дзеляцца, паміж сабой дзеляцца ўражаннямі, але вось пытанне, якое не дае спакою, мы ўжо абмяркоўвалі, но часам такое ўражанне, што людзі альбо не чуюць, альбо маюць сваё перакананне, сваё бачанне, альбо вот, ну как бы я наконт стратегії. Що ж таки, ви у нас чоловік фактично офіційний, що ж таки спеціальний дорадца Святланы Тихановской по выборах. Так ось питання. Матахары задае: навошта дэмакратычныя сілы агітуюць ісці на выборы? Што гэта дасць? Добрую картинку для ўлады? Дэмакратычныя сілы не агітуюць ісці на выбары. Дэмакратычныя сілы кажуць, што калі Ну, усе ж бачылі вось гэты кліп, які было зроблена сумленнымі людзьмі, дзе і Тихановская была, там сонечкі, там все такое, і ўсе, праглядзеўшы гэты кліп, сказалі: нас заклікаюць ісці на выбары. Не, глядзіце, заклікаюць не ісці на выбары, заклікаюць зрабіць так, калі вас прымушаюць ісці на выбары, не трэба рызыкаваць. Можна прыйсці і прагаласаваць супраць усіх. І гэта будзе вельмі сумленным выбарам, бо, ну, калі б у мяне была магчымасць прыйсці на выбары, я б хіба прыйшоў. Бо я не мяркую, што мой голас належыць камусьці іншаму. І гэты выбарчы працэс таксама не належыць рэжыму. Я грамадзянін. Гэта мой голас. Гэта маё права выказаць сваё меркаванне. І вельмі я рады, што ў гэтых бюлетэнях ёсць опцыя супраць усіх. Бо з гэтых 5 мне ўвогуле ніхто не падабаецца, як грамадзяніну. То бок, калі б у мяне была магчымасць прыйсці на выбары, я б прыйшоў і прагаласаваў супраць усіх. Мне хіба нават калі б вам нічога не пагражала за тое, што вы не пайшлі. Хіба так, бо я бачу вартасць у тым, каб кожны грамадзянін карыстаўся сваім уласным голасам і выказваў гэта сваё меркаванне. Нават разумеючы, што першае, сваёй прысутнасцю ты ствараеш карцінку для прапаганды, другое, ведаеш, што твой голас не ўлічваюць.
А вось як мы абмяркоўвалі перад гэтым, по тэлефоне кажуць, колькі чаго трэба запісаць. Карцінка ці не карцінка, гэта вынік будзе, ён уже хіба дзесьці там падпісаны ў выглядзе загаду там 80 з чымсьці там адсоткаў, ён ужо будзе. Карцінку створаць і так ці інакш, так? Але ці варта нам папросту аддаваць гэты працэс тым, хто з яго стварае фарс? Я мяркую, што не. Для мяне вось аргументацыя таго, што яны ўвогуле не будуць нічога лічыць, окей, мы ж это таксама ведаем, лічыць не будуць. Але калі ты не прыйдзеш, там ўсё роўна, так ці інакш будзе зафіксавана, што прыйшоў і што у них насамрэч ёсць там яўка ў 75%, ну хіба не. Ну, канешне, не. Тое, што яны там не падпішуцца за мяне, а ўкінуць за мяне фактычна той самы бюлетэнь, ну, укінуць, так лепш я яго укіну з адзнакай супраць усіх. Дарэчы, вот добра, што нагадалі, я звяртаюся да графікаў, якія былі апублікаваныя у лукашэнкаўскіх прапагандысцкіх СМІ з нагоды таго, што вот нібыта гэтыя афіцыйныя сацыёлагі правялі апытанне перад выбарамі. Так вось, на пытанне, ці збіраецеся вы браць удзел у набліжаючыхся выбарах, так адказала 85 коска і 5 апытаных. Ну, то есть вот 4 і 8 сказали, что не будуць конкретно браць удзел, а 9 і 7 не вызначыліся. То есть можно сказать, что гэта вот 85 і 5 гэта ўжо как бы, ну, такие амаль афіцыйныя лічбы яўкі. Ну, глядзіце, калі падлічыць, так, у нас, напрыклад, 6 мільёнаў 800 тысяч выбарцаў у Беларусі, так? Глядзім, 6 і 8, 85% ад гэтага, гэта 5,78, так? У нас колькі людзей выехала з краіны? Ну, прынамсі, паўмільёна, не? Ну, так. Ну, розныя лічбы. Нават там Міністэрства ўнутраных спраў казала пра тое, што там 300 тысячаў, так? Ну, окей, 400 тысяч, добра? 5,78 делим на 6 і 4. Ну, каб атрымалася вось такая яўка 85, павінна прыйсці больш за 90% тых, хто хіба зараз знаходзіцца ў Беларусі. Так это ж будуць натоўпы на выбарчых участках. Вельмі буду здзіўлены, калі нам пакажуць карцінку на беларускім тэлебачанні, падобную да таго, што мы бачылі ў 2020 годзе, калі людзі стаялі ў чаргах, там чакалі, у нас скончваліся бюлетэні і амаль што ўсе прыйшлі. А калі яны хочуць адрапартаваць вось такую яўку, без такой карцінкі не абысціся. А давайте вось далей. Наступнае пытанне, якое мне цікава, ну, это звычайныя сацыёлагі кажуць пра дзень сённяшні, таму што, ну, каб не было, што вы прадказваеце, они пытаюцца, калі б выбары прайшлі сёння, за каго б вы прагаласавалі? Так вось, 82,5 пишут за действующего главу государства. То есть можно сказать, что вызначились яны ўжо колькі ўпісаць за Лукашенко. Вось гэта хіба больш цікавыя дадзеныя, бо тое, што там збіраюцца, не збіраюцца удзельнічаць у выбарах, калі, ну, цяжка сябе ўявіць, што калі да цябе падыходзяць на вуліцы і пытаюцца, ці збіраешься удзельнічаць, ты адкажаш не. Так? Але калі тебе пытаюцца, за каго б ты там прагаласаваў, там хто тебе, ну, бліжэй за ўсіх, вось гэта цікава. Па-першае, так, гэта хіба можа сведчыць аб тым, якую лічбу там намалююць. Але гэта таксама вельмі цікава, там Media IQ рабілі даследаванне не так даўно, хіба за апошнія некалькі дзён, там гэта я дзесьці бачыў. Там вельмі цікава бачна, што калі ў людзей пытаюцца, за што вы будете галасаваць, за каго вы будете галасаваць на гэтых выбарах, яны кажуць за ўсё добрае, за кветачкі, за траўку, за сонейка, за мір, за стабільнасць і гэтак далей, і вельмі рэдка карыстаюцца з прозвішча таго самага кандыдата. Я мяркую, што гэта сведчыць аб тым, што людзі, ну, стабільнасць і мір сабе могуць выдавіць, нават калі іх пытаюцца там на вуліцы і лепш штосьці правільнае адказаць. А вось выдавіць сябе гэтае прозвішча ўжо складана.
І хіба тыя афіцыйныя дадзеныя, якія агучваюцца там у рэжымных каналах, яны таксама, вы ж самі чыталі, так? Яны ж не карыстаюцца з прозвішча. Мы будзем галасаваць за дзеючую ўладу. Ну мы ж ведаем, якое прозвішча ў гэтай дзеючай улады, чаму не карыстацца з прозвішча? Бо нават гэтыя рэдактары, яны ведаюць, што калі агучыць 80 з чымсьці адсоткаў і дадаць да гэтага вось тое прозвішча, ну людзі не павераць. Нават яны ж гэта ведаюць. То бок яны карыстаюцца з такіх эўфемізмаў. За ўсё добрае, за стабільнасць. За мирное небо над головой и за действующего главу. За мирное небо, только не в суседзе. Ну да, тут это другое. Потому что за тое, как вот было мирное небо у суседзяў, и ты про это промовишь, так можешь яшчэ і в лепшым выпадку на сутки, Дакладна. а то яшчэ больш. Але яшчэ одна лічба вось з гэтага ж таксама графіка. 2,9 адсоткаў апытаных сказали, что будуць галасаваць за альтэрнатыўнага кандыдата. Такім чынам, калі мы вось вы кажаце, што хутчэй за ўсё вызначыліся з тым, колькі прагаласуе нібыта, ну прынамсі будзе запісана, прагаласавала за дзействуючага главу 82,5, то астатнія 4 удзельнікі гэтага шоу на ўсіх на 4 атрымаюць менш 3%. Не, ну павінна зысціся да соткі, не? Ну там ідзе яшчэ 7,9 супраць усіх, 6,7 вось, не будуць галасаваць. Ну вось дадут там прынамсі 8% супраць усіх, каб паказаць, што гэтыя апазіцыйна настроеныя людзі, вось іх бачыце там 8%. Параўнаюць гэта хіба ў прапагандзе з тым, што агучвалі на папярэдніх выбарах як афіцыйныя дадзеныя па тых, хто не згодны па афіцыйных дадзеных, так? Пакажуць, што іх стала менш, што старонку трэба, ну, ўжо можна перагарнуць. Бачыце, што Лукашенко там кажа пра мы там у сваёй гэтай праграме пойдзем наперад, перагарнем там гэтыя нашы рознагалоссі, прайшлі праз вельмі цяжкі час, калі там расхістаць спрабавалі краіну знутры. Ну, гэта ж вядома, гэтыя выбары ўвогуле пра тое, каб гэта працэс стаў аднім з кампанентаў спробы перагарнуць старонку. Іншымі кампанентамі гэта гандаль палітзняволенымі, гэта такі двубаковы гандаль з некаторымі краінамі, там, напрыклад, з Злучанымі Штатамі Амерыкі пасля таго, як будзе інаўгараваны Трамп. Іншыя рэчы, там геапалітычныя усялякія рэчы. Это ўсё кампаненты вось гэтай спробы перагарнуць старонку з 2020 года, вернуцца да таго, каб улада ўспрымалася як улада, легітымная, законная, і ўсё, а выбары гэта толькі частка гэтага. Але і вось на заканчэнне мне хацелася б ўсё ж таки ваше меркаванне, ну можа просто як чалавека дасведчанага, які ў гэтай сферы таксама не адзін год працуе і ведае, як яно працуюць гэтыя электаральныя цыклы. Шмат спадзяванняў, я так разумею, у прапаганды, у самого Лукашэнкі, у ідэолагаў, што мы зараз пакажам карцінку, мы зараз вось правядзем гэта, не будзе пасля вот этих гадоў рэпрэсій, безумоўна, там нейкіх акцый, все будзе ціха, спакойна, войскі на пагатове, там нарады, як там было ўжо, я там цытаваў у пачатку, там у поўным узбраенні, у мінутнай гатоўнасці і гэтак далей, ну пройдуць все ціха, под контролем. Ці дае гэта падставу заходнім палітыкам, міжнародным нейкім структурам сказаць, ну все ж таки электаральны цыкл кола сваё зрабіў, ну вот мы маем, да, нелегітымны, да, непразрыстыя, да, несумленныя, да, міжнародныя назіральнікі не прысутнічалі, але ўсё ж таки давайте ўжо там пэўную, там можа быть, легітымнасць сваю не пацвердзіла Ціхановская, давайте ўжо ўсё ж таки спрабаваць, ну калі не перагортаваць старонку, то прынамсі нейкім налажваць контакты і пачнем з новай старонкі. Да, новую кніжку пісаць. Хіба кароткі адказ не, бо ўжо ёсць заявы з боку шмат якіх краінаў, што яны не збіраюцца прызнаваць вынікі гэтых выбараў ці ўвогуле гэтыя выбары. Ну яны і папярэднія выбары не прызнавалі. І ў 96-м, і ў 2006, і ў 10-м, але супрацоўніцтва вялі.
Так, это безумоўна так, але што там мела значэнне і што адрознівае цяперашнюю сітуацыю вельмі моцна, гэта тое, што у папярэднія часы заўсёды у нас быў такі вельмі зразумелы цыкл, так? 5гадовы цыкл, які засноўваўся менавіта на выбарах. Як у нас казалі, так? Раньше выйдзеш, раньше сядзеш. І гэта менавіта так і было. У нас быў такі 5гадовы цыкл, які быў звязаны менавіта з выбарамі. Падыходзяць выбары, пачынаецца там праз год-паўтара будуць выбары, пачынаецца нейкая лібералізацыя, выходзяць усе тыя, хто сядзеў з папярэдніх выбараў, налажваюцца сувязі, запрашаюцца там міжнародныя партнеры, там назіральнікі нават прыязджаюць, праходзяць выбары, людзі садзяцца, пачынаецца ўсё тое, што заўсёды адбывалася, праходзіць некаторы час, заўсёды новая адліга, новыя кантакты і гэтак далей. Потым зноўку выбары і гэтак далей. Зараз што змянілася? Што гэты цыкл не толькі пра выбары. Это толькі адзін з шматлікіх элементаў у гэтай калькуляцыі таго, як узнавіць ці занава пабудаваць, зноўку пабудаваць гэтыя рэляцыі з Захадам. Ёсць і іншыя рэчы. Ёсць вайна ва ўкраіне, ёсць тыя перамовы, якія могуць адбывацца ў найбліжшым часе. Ёсць тысячы палізняволеных, якімі будуць гандляваць. І гэта ўсё выбары, гэта толькі частка гэтага. Раней было так, што выбары іграюць больш значную роль у гэтым працэсе нармалізацыі ці дэнармалізацыі адносінаў з Захадам. Зараз гэта толькі частка. Але гэтую частку таксама трэба адыграць і, трэба паказаць, што прайшло ціха, спакойна і нелегальна. Бо аб чым тут увогуле справа рэжыму? Рэжым кожны дзень паказвае, што гэта сільны рэжым. Улада паказвае сваю моц і сваю сілу кожны дзень. Людзей затрымліваюць, людзей судзяць, людзі не могуць выказаць уласнае меркаванне, усе ведаюць, што гэты рэжым карыстаецца з сілы. Але тое, чаго ў іх зараз няма, гэта легальнасці. Спроба правесці выбары ціха, спакойна, падкантрольна, гэта спроба хоцяж бы як паказаць гэтую легальнасць. Але ў мяне ўражанне, што гэта ім не ўдасца, бо гэта татальны фарс, і ўсе гэта разумеюць. Эмілія піша: Юры Беленькі на свабодзе прэміум казаў, што ісці не трэба. Эмілія, Юры Беленькі, які жыве ў ЗША, можа на свабодзе прэміум даваць любыя парады. Як і я са студыі ў Варшаве таксама могу казаць любыя парады, ці Юры Дракахруст умоўна з Прагі, ці яшчэ хто-небудзь з Канады, з Брытаніі, ці адкуль яшчэ. Але людзі, якія, умоўна кажучы, на зямлі, павінны сыходзіць са свайго бачання найперш сваёй бяспекі. Мы ведаем, што нават подпісы за вылучэнне кандыдатамі прыходзілі, збіралі з 2 тэчачкамі і казалі: не падпісваешся тут, то ўносім сюды. Это подпісы за вылучэнне. Як будуць кантраляваць на розных установах, асабліва дзяржаўных прадпрыемстваў, тое, што людзі не схадзілі ці схадзілі, гэта тлумачыць не трэба. Таму трэба сыходзіць са сваёй разумення, бачання сваёй бяспекі. І таму, як сказаў Александр, калі у вас няма іншага выйсця, то не трэба нарывацца, пайдзіце і прагаласуйце. Супраць усіх. Дзякуй. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Дзякуй. Што-небудзь хочаце яшчэ сказаць, звярнуўшыся да беларусаў? Хіба не. Глядзіце, як я ўжо казаў, мы ўсе разумеем, што гэта татальны фарс. Але разумець гэта добра, это ўжо вельмі добра, калі мы разумеем, і у нас ёсць адчуванне таго, што гэта татальны фарс. Але калі мы рэальна хочам штосьці добрае пабудаваць, аднаго разумення нам хіба не будзе дастаткова. Трэба не толькі разумець ці адчуваць, трэба ведаць, што менавіта з гэтым не так. І яшчэ раз заклікаю далучацца да нашага адукацыйнага курсу, там праходзіць квіз, бо гэта нават зараз карысна, каб лепш ведаць і разумець дакладна, што ўвогуле не так з гэтым працэсам. Дзякуй вялікі. Александр Шлык у нас быў в эфіры.
прадстаўнік і спецыяльны дарадца Святланы Ціхановскай па выбарах, эксперт па выбарах, які шмат гадоў прапрацаваў у розных міжнародных структурах, звязаных з назіраннем і арганізацыяй выбарчых працэсаў, таму чалавек ведае, пра што гаворыць. І мы заўсёды прыемна паслухаць разумнага чалавека. Яшчэ раз звяртаюся, каму цікава, заходзьце на выбор.орг. Можна паглядзець, паслухаць, пачытаць розныя таксама меркаванні, тлумачэнні, бачанні сітуацыі, якая адбываецца. Ну і безумоўна не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарада. Не адыходзьце далёка, адразу фактычна пасля нашай размовы з Александром у нас у эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», і гэтым разам у нас у гасцях былы баец палка Каліноўскага Павел Мар'еўскі. Паслухаем іншы погляд на тое, як нам усё ж таки дамагацца зменаў у нашай айчыне. Да сустрэчы, жыве Беларусь.